Найлепшая мова моя. Мова моя дорогая, родная мова моя, вечная ты живая, сердцем люблю тебе я. Мова маёй матулі, мова бабулі маёй, продкі мае яе чулі, казкі складалі на ёй. Чую я родныя словы: мама, радзіма, сям'я, мір, Беларусь, шчасце, згода, лепшая мова моя. Ты, нібы сонейка, свеціш, ветрыкам лашчыш душу, словам сваім ты прыветіш, мовы другой не хачу. Вечна любіць цябе буду, дзяцей сваіх буду вучыць, на беларускай, на роднай мове сваёй гаварыць. Няхай жа жыве моя мова, мова бацькоў і дзядоў, а беларускае звонкае слова над светам ляціць зноў і зноў.